Городский комфорт и махшимости у белорусскую глыбинку. Поселок Копысь Аршанского района становится вёской будущего. Здоровые дети, здоровая нация. У Витебским яслях садку номер 110 створили свой Олимпийский музей. Не на своим месцы. У Витебскую инспекторы ДАИ проверяют, кто паркуется на спецместцах для инвалидов. У эфира новины Витебской в области у студии Ганна Рустикова. Вітаю вас. Новые социальные стандарты для комфортного жыцця павінны быць створаны ў невялікіх гарадах, пасёлках і ў вёсках. Такую задачу Александр Лукашенко поставіў кіраўнікам рэгіёну на рэспубліканскім семінары нарадзе аб развіцці сяла. Таксама прэзідэнт краіны даручыў ураду выпрацаваць дзейсны механізм стварэння вёскі будучага. Канцэпцыя ўключае эфектыўнае выкарыстанне пустуючага жылля ў малых вёсках і на хутарах, стварэнне транспартнай даступнасці нават у самыя аддаленыя вёскі, паўнавартаснае сацыяльнае абслугоўванне. Прыкладам вёскі будучага з'яўляецца пасёлак Копысь Аршанскага района. Дарэчы, падобнае з'явіцца ў кожным рэгіёне краіны. Аб гарадскім жыцці ў сельскай мясцовасці наступны рэпартаж. Старшыня Копыйскага пасялковага выканкама Кацярына Вацура асабіста праводзіць экскурсію для нашай здымачнай групы. Вясенні сонечны дзень натхняе на прагулкі пешу па маляўнічых мясцінах. Заасфальтаваныя вуліцы і завулкі, дагледжаныя дамы і ідэальны парадак ва ўсім гарпасёлку. Гэта першае, што кідаецца ў вочы. У невялікага гарадскога пасёлка багатая гісторыя. Інфармацыйны стэнд на беларускай, рускай і англійскай мовах запрашае наведаць сярэдневяковае гарадзішча. Драўляныя альтанкі, лаўкі, назіральныя з'явіліся пасля маштабнай рэканструкцыі. У мясцовых жыхароў бераг Дняпра – улюбёнае месца адпачынку. Сами мы родились здесь, выросли, наши родители, наши дедушки, бабушки. А сегодня мы хотим, чтобы наша малая родина, наш поселок Копысь жил и развивался дальше. Гэты памятны знак у цэнтры гарадскога пасёлка сведчыць аб працавітасці і таленце мясцовых жыхароў. Копысь – адзін са старажытных цэнтраў мастацкай керамікі на тэрыторыі Беларусі. Посуд, жаночыя ўпрыгожанні рабілі ўжо ў 14 стагоддзі. Копыйскія майстры праславіліся і ўменнем вырабляць дзіўнай прыгажосці пячную кафлю. Традыцыйнае народнае рамёства адраджаюць у гэтых сценах. Алена Сухаварова – кераміст у трэцім пакаленні. У яе руках гліна становіцца сапраўдным творам мастацтва. Моя специализация – это изготовление напольных ваз и изделий сложной формы. Состоят из нескольких отдельно скрученных частей, потом это все собирается и получается готовое изделие. Наше учреждение является учреждением культуры нового типа, поскольку в нем в тесном взаимодействии находится организация культурно-досуговой деятельности населения и производственная сфера, то есть изготовление сувенирной продукции, которая реализуется по всей Республике Беларусь, что позволяет нам получать дополнительные доходы. Александр і Ірына Драздовы неразлучны ўжо некалькі год, разам нават на рабоце. Ён майстар народных рамёстваў, яна прадавец у салоне-магазине. Кажуць, заўсёды марылі жыць у спакойным, утульным пасёлку, такім як Копысь. Тут людям доступны увесь социальный добробыт, никольки не горше за городские. Уютно жить, отсюда не хочется уезжать. Все хорошо, семья есть, ребенок есть. Что такое хорошо? Хорошо – это когда есть теплый дом, когда есть куда пойти детишкам, детский сад, где нормальные улицы, тротуары, где есть социальная сфера. Вот в Копысе все это сделано. Я считаю, что деревня будущее – это вкупе место, где хочется и жить, работать, любить жизнь, развиваться дальше. Вот в это, я думаю, что и стоит вкладывать все силы и средства. Захаваць сувязь з вытокамі і пры гэтым мець дабрабыт сучаснага жыцця, працаваць і дастойна зарабляць, у гэтым і ёсць сутнасць вёскі будучага. Цех па вытворчасці сыроў у Копысе адкрыўся больш за 10 год таму. Зараз тут працуюць 55 чалавек. У гарпасёлку выпускаюць 19 відаў сыроў. У бліжэйшы час на прылаўках з'явіцца пармезан делюкс, жунгалс і стары Амстердам. У нас молодежь работает, у нас средний возраст 35 лет. Мы помогаем и обучать их. Для тех людей, которые нуждались в жилье, у нас построено 3 коттеджных домика, проживают именно рабочие. Умацаваць сяло, забяспечыць аграрны сектар кваліфікаванымі кадрамі і спыніць аток насельніцтва ў горад. Усё гэта магчыма толькі з павышэннем якасці жыцця ў невялікіх населеных пунктах. Для гэтага і ствараецца праект «Вёска будучага», каб у бліжэйшы час жыццё ў беларускай глыбінцы па магчымасцях і камфорце не саступала гарадской. Віктор Праліш, Марына Рамановская і Александр Петровецкі. Навіны Копысь, Аршанскі район.
Не на сваім месцы. У Віцебску інспектары ДАІ правяраюць, хто паркуецца на спецмесцах для інвалідаў. Парушэнні правіл практычна на кожнай стаянцы каля буйных гандлёвых цэнтраў і супермаркетаў. Вадзіцеляў не спыняюць ні дарожныя знакі, ні разметка. З пачатку года супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі зафіксавалі каля 40 такіх парушэнняў. І хаця ў параўнанні з мінулым годам гэтая лічба знізілася амаль удвая, праблема тактычнай паркоўкі застаецца актуальнай. Наш карэспандэнт Вольга Шмаргун спрабавала ачысціць спецыяльныя парковачныя месцы разам з інспектарамі ДАІ. Тыповая сітуацыя. Стаянка каля аднаго з гандлёвых цэнтраў на праспекце будаўнікоў у Віцебску. 3 спецыяльныя парковачныя месцы для інвалідаў абазначаны дарожным знакам і разметкай. На іх 2 аўтамабілі. Спецыяльных жоўтых значкоў «Інвалід» на іх няма. Інспектарам ДАІ ў такім выпадку застаецца толькі асабіста пазнаёміцца з вадзіцелем. Знаходзіць яго, дакладней яе, хутка, праз базу дадзеных. Схема для такіх выпадкаў адпрацаваная. Стандартныя, як правіла, і тлумачэнні кіроўцаў. Знакі не заўважыў, я ненадоўга, іншых месцаў на стаянцы не было. Привезла бабушку, и надо было срочно ей в банк, поэтому растерялась как-то, не обратила внимания. Признаюсь, пожалуйста, бабушка удостоверение инвалида имеет? Нет, не имеет. Па праспекце будаўнікоў перамяшчаемся на стаянку яшчэ аднаго гандлёвага цэнтра. Тут такая ж карціна. Не на сваіх месцах 2 аўтамабілі, хаця свабодныя месцы на паркоўцы ёсць. Аднак спецыяльныя для інвалідаў бліжэй да ўваходу. На гэты раз такія зручнасці абернуцца для вадзіцеляў штрафам. Ставила здесь больше нет. Ну, сюда можно было. Не было места. Это единичный. Я обычно ставлю там, но сегодня в 8:30 МЧС собирала, поэтому вот так получилось. Для вадзіцеля з 16-гадовым стажам гэты адміністрацыйны пратакол стане першым, а ў цэлым для Віцебска за такія парушэнні з пачатку года завершыць 4-й дзесятак. Праблема настолькі актуальная, што нават кіраўніцтва гандлёвых цэнтраў часта звяртаецца па дапамогу ў ДАІ. Часто поступают звонки, часто присылают нам директора торговых центров фото, где нарушают водители. Мы принимаем меры, созваниваемся с владельцами данных транспортных средств и привлекаем их к ответственности, если они не являются инвалидами. За нарушение правил парковки по части 2 статьи 18.22, за которую предусмотрена ответственность в виде 2 базовых величин, что составляет 49 рублей. Паркавацца на месцах, абазначаных спецыяльным дарожным знакам і разметкай, могуць не толькі вадзіцелі-інваліды, аднак і машыны з пасажырамі, інвалідамі любой групы. Праўда, з сабой неабходна мець адпаведныя дакументы. Сёння інспектарам не знайшлося работы толькі каля гандлёвага цэнтра на Маскоўскім праспекце. Тут усе вадзіцелі, што спыніліся на спецмесцах, мелі на гэта права. Вольга Шмаргун, Леонид Табула, Навіны, Віцебск. Здаровыя дзеці, здаровая нацыя, упэўнены педагагічны калектыў яслаў садка нумар 110 горада Віцебска. З маленства тут далучаюць да спорту і выхоўваюць волю да перамогі. У дашкольнай установе працуе свой алімпійскі музей, які папаўняецца новымі экспанатамі. Падрабязней Юлія Устінова. Хутчэй, вышэй, мацней. Алімпійскі дэвіз гэтыя дашкаляты добра ведаюць. З самага маленства яны сябруюць са спортам. Выхоўваюць волю да перамогі ў дзіцячым садку нумар 110 горада Віцебска. На працягу 7 гадоў тут працуе сапраўдны алімпійскі музей. Зараз урачыста адкрываецца адноўленая пасля рэканструкцыі экспазіцыя. Стваралі і афармлялі яе педагогі, бацькі і выхаванцы разам з сябрамі з абласнога прадстаўніцтва Нацыянальнага алімпійскага камітэта. Разработан огромнейший методический материал в помощь педагогам, как по видам спорта, так и по олимпиадам летним и зимним, по олимпийским чемпионам, по их достижениям. Наши дети, начиная с 4 лет, уже посещают многие секции спортивные, именно спортивных школ города Витебска. И выпускники посещают и хоккейные клубы, и футбольные. Много занимается девочек гимнастикой. У музеі сабраны фотаздымкі алімпійскіх чэмпіёнаў з Віцебскай вобласці і Беларусі, ушанаваных на алеі алімпійскай славы. На паліцах узнагароды спартсменаў, тэматычная літаратура, плакаты, спартыўны інвентар. Дзеці могуць дакрануцца да кубкаў, вымпелаў, медалёў і даведацца пра іх гісторыю. Алімпійскі калейдаскоп папаўняецца новымі экспанатамі і выклікае нязменную цікавасць і ў дзяцей, і ў бацькоў. Я люблю танцевать, и увлекаюсь спортом иногда. А еще я очень сильно люблю разные выставки в музее. Меня заинтересовала
сборная команда женского футбола. Такой музей редко встретишь, наверное, не только в городе Витебске, но и во всей Беларуси. Это очень поучительно для детей, что они также могут достигать каких-то высот, получать медали. Они развиваются во всех направлениях, дети. И когда они будут видеть, что люди могут достигнуть каких-то высоких результатов, они также будут стремиться достичь таких же результатов. Тут и легендарная хоккейная клюшка и раритетный велошлем. А теперь экспозиция пополнилась еще и книгой с автографом легенды сусветного биатлона Александра Тихонова. Уникальный экземпляр с подписом своего кумира принес детям Даниил Блажко. Из деревенской школы я смог попасть в большой спорт благодаря книге, тоже книге о нем, которая называлась «Первым буду я», которая меня впечатлила. Юные сябры спорту ўжо маюць першыя асабістыя поспехі. Бацькі і педагогі спадзяюцца, што наперадзе яшчэ не адна нагода ганарыцца і патрыётамі, і чэмпіёнамі. Юлія Устінова, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебск. Баскетбольны клуб «Рубон» прайграў магілёўскаму «Барысфену» 96-75, але прадэманстраваў адну з лепшых гульняў у сезоне. Як падапечныя Руслана Байдакова рыхтуюцца да паядынкаў плэй-офф у матэрыяле Сергея Мисурагіна. Сёлетнюю формулу проведения баскетбольного розыгрышу идеальной не назовешь. После того, как команды поделились на две подгруппы, борьба идет у версии низи турнирной таблицы. А вось у сярэдзіне, куда трапил Рубон, усё уже вядома. Соперником наших земляков у первом раунде плей-офф будет столичный импульс Бдуир. Магчыма, гэта и добра. Поражение от лидеров не моцно тиснуть на игроков и тренерский штаб команды, а показывают моцные и слабые баки рубоновцев. До сустрэчы с Барысфенам витебляне рыхтаваліся ў штатном режиме. До речи, як и гостевая команда. Сегодняшняя игра покажет, насколько те игроки, которые были немножко травмированы и болели, восстановились. И так состав полный у нас. Будем надеяться, что как раз предстоящая репетиция перед четвертьфиналом – это хорошие игры с такими командами, как Борисфен, Гродно и Цмоки. Поэтому успехов нам. Мы приехали не просто там какую-то показать такую игру, убить кого-то. Просто хорошая игра будет. И команды хорошие, и те. Я думаю, что будем играть, как обычно. У першай чвэрці команды показали выніковую гульню. Игроки были сконцентрованы на нападении, меньше думали об обороне. У гэтай перастрэлцы гаспадары ні ў чым не уступали оппоненту. У віцеблян, чаго давно не здаралася, регулярно атрымліваліся кидки з-за 6-метровой дуги з сярэдняй дистанции. У выніку першая чвэрць засталася за гаспадарамі 31-27. У наступным перыядзе гости актывізаваліся і ліквідавалі ачковы гандикап 37-40. А вось пасля перапынку наших землякоў напаткала застарэлая хвароба. Короткая лаўка запасных. Ратировать состав вельмі праблематычна. И полноценно заменить стаміўшихся лидеров не атрымліваецца. Таким чынам магілёўчане перахапілі ініцыятыву и поступово датиснули соперника. Барысфенаўцы узяли верх с ликом 96-75. У составе віцеблян минимум легионеров. У Барысфена наадварот. Вынік гульні залежит от дзеянняў прыезжых баскетболистов. И, на жаль, пакуль на роўных конкурировать з імі не атрымліваецца. А тому нашим землякам трэба хутчэй забыть об поражении и рыхтавацца до новых сустрэч. Сергей Мисурагін, Александр Прыстаўка, навіны Витебск. Галоўныя самыя цікавыя навіны жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Актуальныя сюжэты і выпускі навіны, таксама ўсе праекты тэлекампаніі «Віцебск» можна паглядзець на афіцыйным сайце нашай кампаніі vtv.by. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі без ападкаў. Вецер паўночна-ўсходні 5-10, парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы +1, +6, днём 9-14 цяпла. У Віцебску будзе воблачна з праясненнямі без ападкаў. Вецер паўночна-ўсходні 5-10, парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы +1, +3, днём 9-11 градусаў вышэй за 0.